Новы віток рэпрэсій супраць незалежных журналістаў ператрус у кіраўніцтва прэс-клубу і супрацоўнікаў нашага тэлеканалу. США Сенат ухваліў акт аб дэмакратыі, правах чалавека і суверэнітэце Беларусі. Астаўся толькі подпіс прэзідэнта. Лукашенко паабяцаў, што кожны ахвотны атрымае доступ да вакцыны ад каронавірусу. А беларускі народны трыбунал назваў імя забойцы Александра Тарайкоўскага. Сёння пасля адбыцця 15-дзённага арышту на свабоду выйшаў наш калега, аператар Іван Куракевіч. Аліна Коўшык, добры вечар. Гэта студыя Белсат, усе падзеі нашай краіны варты вашай увагі ў жывым эфіры. Сёння 136-й дзень усе беларускіх пратэстаў. Какой это пикет у меня дома на моем балконе? Какой это пикет? Это все абсурд. Суд. Стек над людьми. Вялікай надзеі няма, але ўсё адно трэба спрабаваць. Па-першае, усюды людзі працуюць, ёсць нейкі чалавечы фактар і фактар адказнасці. Это вельмі важная кніжка. Па-першае, распавядае пра тое, якія рэпрэсіі зазнаюць беларускія незалежныя журналісты. Другая рэч, важная як для беларускіх журналістаў, гэтак і для нас, што кнігу ўдалося напісаць і стварыць супольна з калегамі з Саюзу журналістаў Украіны. И мы в тот же вечер с мужем собирали сумки в роддом. То есть он даже меня гладил, стоял. Я думаю, он выйдет вот на 5 минут буквально. А ушел, получается, на 12 суток. Працягваюцца спробы вынішчэння незалежнай журналістыкі рэжымам Александра Лукашэнкі. Сілавікі ўварваліся з ператрусамі ў памяшканне прэс-клубу і ў кватэры супрацоўнікаў арганізацыі. Заснавальніцу прэс-клубу Юлію Слуцкую сустрэлі з самалёту і затрымалі ў аэрапорце. Пазней павезлі ў дэпартамент фінансавых расследаванняў. Падрабязнасці радыё «Свабода» распавяла дачка Юліі Слуцкай Александра. В аэропорту нас попросили пройти через красный коридор, отвели в сторону меня и Юлю. Меня досмотрели очень формально, просто открыли чемодан, там для вида что-то поперекладывали, какие-то вещи, и выписали протокол осмотра вещей и отпустили, и сказали, что Юлия сейчас выйдет. Прождала я ее там около 40 минут, часа. Она не вышла. Потом приехали, как выяснилось, ее повезли домой, дома провели обыск. Человек 10 в штатском. Подогнали потом бус и увезли ее, как мне сказали, в ДФР. Апрача супрацоўнікаў прэс-клубу ператрус прайшоў таксама у журналістаў Вячеслава Лазарова і Змітра Казакевіча. Адкуль такія дзеянні сілавікоў? З намі на сувязі з Менску старшыня Беларускай асацыяцыі журналістаў Андрэй Бастунец. Спадар Андрэй, добры вечар. Што адбываецца? Якія апошнія звесткі на гэтую хвіліну? Насамрэч, я наўрад ці больш дам новых звестак, акрамя таго, што вы ўжо сказалі. Што адбываецца? Зразумела, мы чакаем больш поўнага каментара з боку ўсіх дзяржаўных установаў, сілавых ведомстваў, якія маюць адносіны да таго, што сёння адбывалася. І цяжка каментаваць тое, чаго не ведаеш, але можна каментаваць тое, што бачыш. І у мяне ёсць уражанне, поўнае ўражанне, што гэта ўсё
звязана з так званым несіметрычным адказам беларускіх уладаў на санкцыі еўразвязу, магчыма, на акт, які Злучанымі Штатамі прыняты, што абраная такая палітыка, што мы будзем зараз душыць усё, што мае адносіны да дэмакратычнага сектару ў краіне, каб вы не уводзілі новы этап гэтых санкцый. Вось мне такое ўражанне, што менавіта такая палітыка абраная беларускімі ўладамі. Спадару Андрэй, вось камітэт дзяржкантролю паведамляе, што прэс-клуб правяраюць па фактах парушэння падатковага заканадаўства, звязаных у тым ліку з паступленняў буйных сумаў за мяжы. Што гэта азначае? Ці гэта азначае таксама, што будуць перавяряць і ператрэсці проста ўсе іншыя арганізацыі, якія нейкім чынам звязаны таксама з замежнай дапамогай? Ну, як мне падаецца, спачатку мусіла б ісці праверка фінансавай дзейнасці, фінансава-гаспадарчай дзейнасці, і ўжо на падставе гэтай праверкі прымаліся б нейкія рашэнні. Але мы зараз бачым, што ператрусы, затрыманні, яны адбываюцца спачатку, а ўжо потым будзем шукаць, хто што парушыў. Быў бы чалавек, артыкул знойдзецца, мне падаецца, гэта адзін з асноўных накірункаў, і тое, што тычыцца фінансава-гаспадарчай дзейнасці, гэта толькі падстава для таго, каб зрабіць праблемы, вось у першую чаргу для прэс-клуба. Мы ўзгадаем, што, дарэчы, можа, не вельмі добрая у дадзеным кантэксце асацыяцыя, што і, напрыклад, былыя кандыдаты ў прэзідэнты, Бабарыка у тым ліку, яны таксама раптам выпалі з гонкі прэзідэнцкай менавіта з нібыта па фінансавых падставах. Ну, я кажу, што калі штосьці ідзе не так, як мусіць ісці, а мусіла б спачатку праверка, а потым пэўныя высновы, мы можам так зрабіць выснову, што гэта ідзе спроба кантраляваць патокі фінансаў, у тым ліку і за мяжы, а з іншага боку, і ў першую чаргу, гэта спроба націснуць на дэмакратычны сектар у краіне. Андрэй, вось тое, што ціснуць на Белсат, мы ўжо амаль звыкліся. Ператрусы таксама прайшлі сёння ў нашых калегаў. Але вось чаму менавіта прэс-клуб? Бо гэта нават не медыя. Гэта арганізацыя, якая займаецца трэнінгамі, дыскусіямі. Вось чаму сёння ўдарылі менавіта ў іх? Ну, магчыма, гэта проста такі першы крок, першая спроба. Вось у вас трэці раунд санкцый такі, а мы зараз вось такі правядзем раунд. Будзе іншы ціск, будуць іншыя арганізацыі. Магчыма так, але я не магу разумець, не магу каментаваць дзеянні іншых асобаў, пра якія я не маю дакладнай інфармацыі. Які зараз на сённяшні дзень стан беларускіх незалежных медыяў? Вось што ўдалося зрабіць, ці вось усімі гэтымі захадамі рэжыму Александра Лукашэнкі удалося знішчыць, ці наадварот, быць можа, узмацніць незалежныя медыа? Як вы лічыце? Я б не стаў ні тым, ні іншым тэрмінам апераваць. Не можа быць сёння знішчэння незалежнага слова ў краіне, бо яно не толькі ў традыцыйныя медыа, не толькі традыцыйныя медыа яго праводзяць. Сёння ўжо кожны чалавек можа весці тэлеграм-канал і ў соцсетках пісаць, і інфармацыйная сітуацыя вельмі значна змянілася. З іншага боку, казаць пра ўзмацненне сектара таксама, гэта будзе неправільна, бо мы разумеем, што нашы калегі іх арыштоўваюць, ім не даюць працаваць на месцах, іх фактычна пазбавілі статусу журналістаў. Гэта такі вельмі цяжкі перыяд, так бы я гэта ахарактарызаваў, але вернуся да таго, што спачатку сказаў, што сёння незалежнае слова, яно заходзіць не толькі ад
газетаў, там тэлебачання, нават інтэрнэт-каналу. Сёння яго можа трансляваць кожны чалавек, і кожны можа яго знайсці, калі ёсць такое жаданне, таму спробы знішчыць яго яны пакуль што бессэнсоўныя. А як вось нашы гледачы і ўсе беларусы могуць дапамагаць журналістам? Мы ведаем, што іх праца зараз вельмі складаная, вельмі небяспечная. Ці ёсць нейкія парады, вашыя рэкамендацыі наконт таго, як людзі могуць дапамагаць журналістам? Тут ёсць два накірунку. Адзін гэта фактычна звязана з тым, што я ўжо казаў. І калі мы чытаем, напрыклад, традыцыйныя медыа ці іх там тэлеграм-каналы, соцсеткі, яны заклікаюць, каб людзі, якія сталі сведкамі падзеў, каб яны іх дасылалі гэтую інфармацыю у сродкі масавай інфармацыі, у медыа, у інтэрнэт-рэсурсы. І гэта першы шлях, гэта дапамога інфармацыі, бо журналіст сёння ўжо у нас незалежны журналіст не можа выконваць свае абавязкі прафесійныя, бо ён становіцца першай ахвярай. І ўжо калі вы пабачыце, што калі раней яшчэ ў жніўні, на пачатку верасня журналісты хадзілі ў камізэльках з надпісам «Прэса», то сёння з гэтым хочуць бадай што расійскія журналісты, бо незалежныя беларускія журналісты зразумелі, што яны становяцца такім чынам мішэнню пэўнай. Вось першы шлях – дапамагаць у пошуку і распаўсюдзе інфармацыі. Другі шлях – гэта шлях салідарнасць. І я скажу, што калі раней, яшчэ некалькі гадоў таму у нас былі такія цяжкія меркаванні, што, магчыма, свабода слова не з'яўляецца для грамадзянаў краіны такой ужо важкасцю, і яна каштоўнасцю, то сёння мы бачым вельмі сур'ёзную падтрымку. Гэта і лісты да затрыманых, і падтрымка медыйных арганізацый, і маральная падтрымка ўсіх, і акцыі, якія рабіліся ў падтрымку журналісткі. Мы бачым, што разумеем, што каштоўнасць свабоды выказвання і каштоўнасць свабоды сродкаў масавай інфармацыі, каштоўнасць свабоды журналісцкай дзейнасці зараз вельмі разумеецца у беларускім незалежным грамадстве, а гэта значыць у беларускім грамадстве амаль усім. І мне б хацелася, каб так было і надалей. І яшчэ раз скажу, гэта першае распаўсюд інфармацыі, другое салідарнасць. Спадару Андрэй, дзякую вялікі. З Андрэем Бастунцом, старшынёй Беларускай асацыяцыі журналістаў, мы паразмаўлялі пра пераслед і пра важнасць салідарнасці з боку ўсіх нашых чытачоў, гледачоў, дарэчы, і ўсіх беларусаў. Дзякуем вам вялікі. Тым часам улады працягваюць караць журналістаў, як паказвае практыка, суддзі па-ранейшаму не чуюць неаспрэчаных доказаў і фальсіфікуюць факты. Відэааператара Івана Куракевіча затрымалі на маршы мудрасці. 7 снежня арыштавалі адразу на 15 сотняў. Наш калега не меў ніякай сімволікі, ды лічыць гэткі суд проста здзекам. Сёння Іван, прайшоўшы праз Акрэсціна і Баранавічы, выйшаў на волю. І сёння ж непамерна высокі грашовы штраф атрымаў глыбоцкі журналіст Зміцер Лупач за сюжэт пра вёску, які выйшаў на ютуб-канале ў рубрыцы «Фельетоны Лупача». Падтрымаць спадара Змітра прыйшлі 9 чалавек, і перад судом паўсталі 2 сведкі. Падрабязнасці ў іхных аповедах. Затрымалі. На мой погляд, незаконна. Я нічога не рабіў такого. Не было ніякой сімволікі, нічога такого. Нас завезли в Раус советский, пасля на Акрэсціна, там адбыўся суд. На мой погляд, гэта суд, это здзек над людзьмі, буду казаць. Высветлілася, што гэта не самы здзеклівы суд быў маім, што былі яшчэ больш. Страшны умовы у нас быў, карацей, пацукі бегалі. У нас быў праграміст, які алоўкам пацука закалол. Спачатку нас поставили в камеру, где было 14 человек, и она была гнилая. Там текла вода по стене, это подвал такие.
і было все у плесені, все сцены у плесені. Я калі прачынаўся, у мяне знізу з матраса ён быў мокры, кандэнсат там быў такі. Там, хутчэй за ўсё, і захварэлі, бо там паветра не было, аддышацца не было як. Але я хочу сказаць, што не трэба гэтых сотняў баяцца. На мой погляд, гэта не тое, што трэба баяцца. Трэба баяцца, калі гэта ўсё так застанецца і нічога мы не зможам змяніць. Гэта страшна. Сёння ў Паставах адбыўся суд за сюжэт вось пра вёску Дразды. І суддзя Наталья Максімович за гэта аштрафавала мяне на 47 базавых велічынь. Это найбольшы штраф, які я атрымліваў у судах па артыкулу 22.9. Ну, сёння быў суд адметны тым, што упершыню мяне судзілі за тое, што сюжэт быў размешчаны на YouTube-канале. Ён нават не быў размешчаны на Белсаце. І я звярнуў увагу суда, што сетка Аднакласнікі, і Facebook, і Instagram, і ВКонтакте, яны таксама з'яўляюцца замежнымі сайтамі. І за гэта людзей не судзяць. Тым не менш, суд да гэта не прыслухаўся, хоча звяртаў увагу і на іншыя парушэнні. Шановне господарство, інфармація літаральна за апошні хвіліни. Лідера Джей Морс Владимира Пугача выклікалі ў следчы камітэт. Ён мае з'явіцца заўтра а 9:30 раніцы на допыт. Пра гэта журналістам паведаміў прэс-сакратар Каардынацыйнай рады Антон Раднянкоў. Сам Владимир Пугач з'яўляецца чальцом асноўнага складу Каардынацыйнай рады. І напярэдадні стала вядома, што Генеральная пракуратура Беларусі распачала ў дачыненні да чальцоў Каардынацыйнай рады крымінальную справу па факце стварэння экстрэмісцкага фармавання ды кіраўніцтва ім. Так што працягваецца пераслед Каардынацыйнай рады, а мы вяртаемся да журналісцкай тэмы. Я журналіст. Чаму вы мяне б'яце? Сёння выйшаў зборнік нарысаў пра 20 беларускіх журналістаў, сярод якіх і нашыя калегі Станіслаў Івашкевіч, Алена Дыбовік, Алеся Леўчук, Ірына Рахоўская ды Кацярына Андрэева. Яны распавядаюць пра здзекі, раненне, псіхалагічны ціск, пра ўсё тое, што ім асабіста давялося перажыць падчас сваёй працы. Гэта сведчанне парушэння права на прафесію, свабоду слова, правоў чалавека ў цяперашняй Беларусі. Гэтая кніга таксама праява салідарнасці, якую выказваюць журналісты Украіны і Польшчы беларускім калегам, падаючы намаганні, каб спыніць гэты пераслед. Książka Jestem dziennikarzem, dlaczego mnie bijecie? Кніга «Я журналіст, чаму вы мяне б'яцё» – гэта зборнік 20 сведчанняў беларускіх журналістаў, якіх рэпрэсавалі пасля прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі, то бок пасля 9 жніўня 2020 году. Гэта вельмі важная кніжка. Па-першае, распавядае пра тое, якія рэпрэсіі зазнаюць беларускія незалежныя журналісты. Другая рэч, важная як для беларускіх журналістаў, гэтак і для нас, што кнігу ўдалося напісаць і стварыць супольна з калегамі Саюзу журналістаў Украіны, і што кнігу ўдалося перакласці і выдаць у электронным фармаце на 5 мовах: па-польску, па-расейску, безумоўна, па-беларуску, па-украінску і па-ангельску. Спадзяемся, што выданне дагрукаецца да грамадскай думкі не толькі ў Польшчы ці Беларусі, але і да грамадскасці англамоўнай. Дзякуючы гэтаму у свеце даведаюцца, за што змагаюцца беларусы. Мы ведаем, што гэта змаганне за свабоду, гонар. Польская асацыяцыя журналістаў падтрымлівае як можа беларускіх журналістаў. Галоўны рэдактар радыё ВНЕТ зазначыў, што мы выпускаем з Кіеву праграму «Святло вольнасці». Падтрымліваем працэсы ў Беларусі, бо ведаем, што значыць быць у аўтарытарнай рэпрэсіўнай дзяржаве, якая не дазваляе жыць годна. А з намі ў студыі адна з гераінь кніжкі «Я журналіст, чаму вы мяне б'яце». Наша калега, фатографка Ірына Рахоўская. Ірына, вітаю цябе. Прывітанне. Вось што ты падумала, калі пабачыла гэтую кнігу, сёння яе прэм'ера, там твая гісторыя, гісторыя яшчэ 19 іншых і нашых калегаў з Белсату, але таксама з іншых СМІ. Вось якое ў цябе было адчуванне, калі ты пабачыла гэтую кніжку сёння? Акурат перад нашай размовай я села чытаць гэту кніжку. Усіх гэтых людзей я ведаю, это все мои калегі, я за ім працавала, так мовіць, у полі. Але я не ведала, наколькі гэта страшныя гісторыі. То бок, звычайна мы сустракаемся і так все коротка, там, што ў цябе вы там білі? Білі. Я не ведала, наколькі гэта все страшна адбывалася. Ірына, твоя гісторыя таксама страшная. Давай, можа, прыгадаем, вось, што ты найбольш памятаеш з гэтых жнівеньскіх падзеяў?
мяне попала гумовая куля 11 жніўня. Вось. І я падала заяву ў следчы камітэт, а пасля гэтага я стала сведкай па крымінальнай справе аб масавых беспарадках. Вось. Але ў прынцыпе весь час было даволі страшна выхадзіць на працу і вяртацца. Вось. А на самой працы як бы не было часу думаць і перажываць. Просто трэба было весь час быць сабраным і кантраляваць сітуацыю. Вось у кнізе ты напісала, што маё жыццё падзялілася на да 9 жніўня і пасля. Так. Ці ты адчуваеш, што твае найлепшыя здымкі гэта былі зробленыя менавіта тады? Вось ці гэтыя падзеі неяк далі табе асаблівую нейкую моц, бо мы, канешне, разумеем, што гэта все вельмі складана, і ты перажываеш. Ты таксама пісала, што нават пасля выздараўлення ты адразу адчула, што ты хочаш ісці на працу. Вось як зараз гэта ўспрымаеш? Я не ведаю, ці зрабіла я зараз найлепшыя свае здымкі. Мне падаецца, што гэта пакажа толькі гісторыя, вось час пакажаць. Але так, я разумею, што гэта, напэўна, самы важны момант у маім жыцці, у маёй кар'еры цяпер. Вось, калі ты працуеш у полі, ты кажаш, што няма часу думаць і што ёсць поўная канцэнтрацыя. Так. Але ці ты думаеш пра сваю бяспеку ў гэты час? Бо мы ведаем, што журналісты, яны вельмі часта на такіх акцыях, асабліва вось, калі адбываліся гэтыя найстрашнейшыя рэчы, часта яны былі мішэняў, так? Сілавікоў. Вось, ці ты нейкім чынам дбала і думала пра сваю бяспеку, ці найважнейшае было зрабіць проста той кадр, які ты бачыш у той момант? Безумоўна, я думала пра бяспеку, бо калі не буду думаць пра бяспеку, то я не зраблю гэтыя кадры. Часу не было баяцца сапраўды, але весь час была такая канцэнтрацыя, і мне вельмі пашчасціла з калегамі, бо ў такі момант мы все аб'ядналіся, у нас не было такого разумення канкурэнцыі, мы все аб'ядналіся, мы все адзін аднаму дапамагалі. Не ведаю, калегі больш вопытныя дапамагалі абіраць нейкія камізэлькі, там мы адзін аднаго падтрымлівалі, нават кармілі адзін аднаго. Это было вельмі важна. Такая салідарнасць. Ці ты адчувала таксама падтрымку з боку людзей? Так. Не толькі журналістаў, але і людзей, так? Так. І это было так важна. Людзі і хавалі журналістаў, і кармілі, і вывозілі. Вось той дзень, калі мяне падстрэлілі, то пасля мяне вывозілі абсолютна незнаёмыя людзі, якія ўбачылі, што вось за намі бегуць, страляюць, што мы камісарка прэса. Яны моцна рызыкавалі, бо ў той дзень даставалі людзей з машыны, збівалі. І мои калегі распавядаюць вельмі шмат класных гісторый, я такія маю, і я вельмі спадзяюся, што калі-небудзь мы зможам адкрыта расказаць пра гэтых людзей. І гэта была бы добрая кніга. Так. Вось, кніга такіх добрых учынкаў, добрых прыкладаў. Дарэчы, сёння я, можа быць, вернуся да таго, што хацела сказаць у канцы праграмы, але вось мы на Белсаце збіраем таксама добрыя навіны і заклікаем вас таксама іх нам дасылаць. Пра гэта я распавяду яшчэ напрыканцы. Вось, але тое, што ты кажаш, што сапраўды гэта яднанне, гэтая салідарнасць, яна неверагодна важная, але важна памятаць гэтыя рэчы, не забываць, правда, тую добраню, якая да нас прыходзіць. Так, і гэта часта вельмі трымае. Зараз так складаны час для мяне, для маіх калег, для ўсіх нас. Але тое, што мы адчулі все разам, што мы беларус, это цяпер мае ўжо іншая такое канатацыю, то это вельмі важна, это трымае дагэтуль всіх, і журналістаў, і людзей, всіх нас. Ну і, напэўна, мусім сёння ўзгадаць, седзячы з табой тут у цёплай, утульнай студыі нашых сябровак, каляжанак Кацярыну Андрэеву, Дашу Чальцову, які ўжо больш за месяц знаходзяцца за кратамі пад крымінальным артыкулам. Вось заклікаем хіба што всіх нашых гледачоў таксама пісаць лісты. Зараз надыходзяць святы. Напэўна, у гэты момант ён будзе асабліва цяжкім вось у затачэнні, можна сказаць, у вязніцы. Таму пішыце лісты дзяўчынам, але не толькі ім, усім палітвязням. Правда? Так. Салідарнасць — это вельмі важна цяпер. Дзякуй вялікі. Ірына Рыхоўская, наша сяброўка, фатографка, фрылансерка, якая супрацоўнічала з намі, якая зрабіла цудоўныя фотаздымкі, была з намі ў студыі. Вельмі бы хацелася, каб паўставалі сапраўды добрыя кнігі пра тое, што адбываецца ў Беларусі, а не толькі гэтыя сведчанні жахаў, якія перажываюць журналісты падчас сваёй працы, але, канешне ж, збіраць сведчанні таксама вельмі важна.
2 гады калоніі агульнага рэжыму атрымала былая журналістка народнай волі Вольга Класкоўская за перакрыццё дарогі ў Серабрянцы. Яшчэ 2 фігурантаў справы Артур Булаўскі і Максім Бабіч атрымалі 2,5 і 3 гады хатняй хіміі адпаведна. Іх вызвалілі ў зале суда. Вядомы палітычны аглядальнік і бацька Вольгі Александр Класкоўскі прыйшоў на судовае паседжанне падтрымаць дачку. Таксама на паседжанне прыйшлі сябры Бабіча і Булаўскага. Так, я вось размаўляў з адвакатам, ён наважаны прайсці ўсе інстанцыі, хаця вялікай надзеі няма, але ўсё адно трэба спрабаваць, па-першае, усюды людзі працуюць, ёсць нейкі чалавечы фактар і фактар адказнасці. Я думаю, што ў сённяшняй сітуацыі і у тым самым судзейскім корпусе ўсё ж такі настроі неадназначны. І ў кожным разе, нават калі не будзе змякчэння прысуду, гэта дакументы, гэта застаецца для гісторыі. А я думаю, што ў Беларусі будуць перамены і, магчыма, даволі хутка. І тады многія справы будуць перагледжаны. Да, химия, конечно, это тоже не освобождение, но все равно то, что он будет в кругу семьи, вот даже сам вот Новый год на носу, то, что вот к нему сейчас буду ездить, правда, но я очень рад, доволен. Конечно, лучше, чтобы просто амнистировали, как бы, ну, химия тоже неплохо, слава богу, что домашний, ну, я доволен судом, то, что у меня друг не сел на 3 года, а вот, ну, эмоции переполняют, не могу говорить. А зараз вашай увазе чарговае відэа з удзелам сілавікоў, знятае ў Менску яшчэ 11 жніўня. Чалавек са зброяй пагражае людзям на перакрыжаванне любімага і дзяржынскага стрэла. Па словах чытача, які даслаў відэа ў рэдакцыю Тутбай, у чалавека, які здымаў гэты ролік, спрабавалі забраць тэлефон. Аднак кіроўца змог з'ехаць. Зрэшты, глядзіце самыя. Снимаю, новое, снимаю. Забаранілі пратэставаць на гаўбцы. Старшыні аб'яднанай грамадзянскай партыі ў Магілёве Уладзіміру Шансаву гарвыканканам адмовіў у пікетаванні на уласным балконе. Актывіст прасіў дазволу на акцыю для 10 асобаў з бел-чырвона-белымі сцягамі і быў згодны выканаць усе арганізацыйныя нормы. Я в горисполком подавал уведомление о проведении пикета на своем балконе в доме, где я живу. Цель пикета – вывесить бело-красно-белый флаг. Цель очень простая, но за эти цели сейчас милиция цепляется ко всем. Я из горисполкома получил ответ, что в связи с тем, что мое уведомление не соответствует закону, пикет разрешить мне не представляется возможным. Но какой-то пикет у меня дома на моем балконе, какой-то пикет, это все абсурд. Это все просто вот выдумки какие-то, чтобы прогнуться перед одним человеком. В законодательстве о массовом мероприятии написано, что оно распространяется на улицы, площади и другие общественные места. Вот с этого надо сказать, с этого начинается закон о местном самоуправлении. Поэтому балкон моего дома, окно моего дома, какое-то общественное место. Что они придумывают? Что они выслуживаются? Погоны хотят новые получить.
Акт аб дэмакратыі, правах чалавека і суверэнітэце Беларусі чакае на подпіс прэзідэнта ЗША, каб увайсці ў дзеянне. 4-ты па ліку акт быў створаны і прасунуты ў рэкордныя тэрміны, дзякуючы заангажаванню дыяспары ў ЗША і працы дэмакратычных сілаў Беларусі. Хутка чакаецца візіт Святланы Ціханаўскай у Вашынгтон, а пакуль лідарка дэмакратычных сілаў знаходзіцца з візітам у Гішпаніі. Пра падтрымку замежных сілаў мы паразмаўляем з палітолагам і сябрам каардынацыйнай рады Андрэем Егоровым. Добрый вечер, спадар Андрэй. Добрый вечер. А таксама з дарадцам Святланы Ціханаўскай у замежнай палітыцы Франкам Вечоркам, які зараз знаходзіцца з намі на сувязі і бачым, што едзе ў машыне, недзе ў Мадрыдзе. Добрый вечер, Франак. Добрый вечер. Добрый вечер. Мы якраз падчас сустрэчаў гаварылі зараз і пра падтрымку незалежных медыяў і толькі што зараз рыхтуемся да сустрэчы з Хавьерам Солана, дзе будзем гаварыць пра магчымыя перамовы па вырашэнні крызісу ў Беларусі. Якое развязанне вы будзеце прапаноўваць для развязання крызісу Беларусі? Што вы будзеце казаць Хавьеру Солану? Ну, пункты не меняются. Мы працягваем унутраны ціск, гэта вулічныя акцыі пратэсту, гэта страйкі, але мы просім грамадзянскую сусветную супольнасць, міжнародныя арганізацыі і структуры дапамагчы нам у гэтым праз мэтавыя, кропкавыя эканамічныя санкцыі, якія не закранаюць простых людзей, праз тэхнічную падтрымку грамадзянскай супольнасці і медыям. І мы настойваем на тым, што АБСЕ ці міжнародныя структуры маюць узяць удзел у арганізацыі гэтага дыялогу для мірнага вырашэння крызісу. Франак, вось вы зараз са Святланай Ціханаўскай знаходзіцеся ў Мадрыдзе, якія самыя галоўныя сустрэчы. Вось давайце зробім такі невялічкі апдейт гэтага важнага працоўнага візіту. Што самае галоўнае для вас у Гішпаніі? Святлана Ціханаўская сустрэлася сёння з міністркай замежных справаў Аранча Гонзалес Лая, якая падтрымала ўсе пакеты санкцыяў супраць рэжыму Лукашэнкі. Яны з ёй сустракаліся ўжо ў верасні ў Брусэлі, і зараз па яе запрашэнні Святлана знаходзіцца ў Мадрыдзе. Таксама быў званок з прэм'ер-міністрам Педро Санчесам. Прэм'ер-міністр не мог асабіста сустрэць, таму што знаходзіцца на ізаляцыі ў сувязі з кантактам з Макронам, у якога быў выяўлены ковід. Ну і сустрэлася Святлана таксама з лідарам апазіцыі Пабло Касаду. Ну і асноўныя тэмы, якія гаварылі, гэта магчымасць унесці санкцыі на ўезд у Гішпанію для чыноўнікаў, сілавікоў, прадстаўнікоў выбарчых камісій, якія фальсіфікавалі выбары, каб Гішпанія паўдзельнічала ў распачатку міжнароднага расследавання, магчыма, ў кааліцыі краінаў, якая бы распачала міжнароднае расследаванне па фактах злачынстваў супраць правоў чалавека. Гаварылі пра падтрымку спартоўцаў, студэнтаў, прафесароў, якія церпяць за палітычныя погляды, якіх рэпрэсуюць у Беларусі. Пра падтрымку беларускай дыяспары, каб беларуская дыяспара ў Мадрыдзе, а таксама ў Барселоне больш актыўна ўплывала на палітыку мясцовых уладаў у дачыненні Беларусі. Пра ролю Гішпаніі таксама гішпанцы паабяцалі падтрымаць санкцыі, і сёння міністрка замежных справаў на прэс-канферэнцыі сказала такую рэч, што Гішпанія будзе падтрымліваць любыя санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі, якія не будуць шкодзіць простым людзям. Тут яна назвала і эканамічныя санкцыі, і фінансавыя, індывідуальныя. Паколькі яна была адной з кіраўніцаў сусветнай гандлёвай арганізацыі, яна патлумачыла, яна вельмі добра ведае, як санкцыі працуюць, і на Лукашэнку якраз такі гэта магло паказаць уплыў. Ну і тут асабліва рэзануе тэма жанчынаў, таму што Гішпанія сама змагаецца за роўнасць, і ім вельмі імпануе тое, што менавіта жанчыны бяруць такую актыўную ролю ў беларускім пратэсце і ў беларускім паўстанні. Дзякуй вялікі, Франак. Не будзем замінаць, бачым, што ты ў дарозе. Дзякуй вялікі за каментар, за размову. Мы працягнем абмяркоўваць тэму з Андрэем, які тут крыху засамаваў, слухаючы ўсё гэта, але тым не менш, гэта тэма вельмі важная. Вось наколькі гэтыя краіны, скажем, поўдня Еўропы, якія больш зацікаўлены сваімі справамі, якія далей знаходзяцца ад Беларусі, так, наколькі яны могуць уплываць і дапамагаць нашай краіне?
Контакты з гэтымі краінамі з'яўляюцца вельмі важнымі, таму што у знешняй палітыкі Еўрапейскага Саюза вельмі важным з'яўляецца кансэнсус паміж рознымі краінамі, і гэты кансэнсус часта значна важнейшы, чым непасрэдна нейкія дзеянні ў адносінах да іншых краінаў. І працэс прыняцця рашэнняў паміж 28 краінамі заўсёды даволі складаны, таму трэба, каб як мага большая колькасць краінаў разумела проста сітуацыю у Беларусі і дзейнічала кансалідаваным чынам, каб прыватныя інтарэсы не перашкаджалі агульным інтарэсам еўрапейскай знешняй палітыкі. Мы бачым эту сітуацыю, якая на пачатку разгортвалася з Кіпром, якая, здаецца, невялікая краіна, але яна некаторы час блакавала рашэнне па Беларусі, і вялікая роля зноў-такі была беларускай дыяспары ў тым, каб пераканаць урад гэтай краіны, каб яны знялі пэўнае вета на узгадненне сітуацыі па Беларусі. І Гішпанія тут зноў-такі краіна, якая натуральным чынам арыентавана больш на поўдзень, на паўднёвае суседства, але тым не менш гэта ўплывовая краіна, і важна, каб яны таксама разумелі, што з'яўляецца важным ва ўсходняй палітыкі Еўрапейскага Саюза. Таму, канешне, такія візіты маюць вялікае значэнне. Таму што гэта хіба што першы візіт Святланы Ціханаўскай сапраўды на поўдзень Еўропы. Раней яны канцэнтраваліся больш на Брюсселі, так, на поўначы Еўропы і на краінах блізкіх. Вось, а які накірунак яшчэ вельмі важны, дзе Святлана Ціханаўская яшчэ не была, але які зараз адзін са стратэгічных? Гэта хіба што Злучаныя Штаты, так? Так, Злучаныя Штаты, але наколькі я разумею, зноў-такі сітуацыя пасля таго, як быў абраны прэзідэнтам Джо Байден, які мусіць хутка быць інаўгураваны і прыйсці новы офіс ва ўрад ЗША, яна мусіць змяніцца, таму што дэмакратычны ўрад, дэмакратычная партыя займае больш праактыўную пазіцыю адносна знешняй палітыкі і таксама ў пытаннях прасоўвання дэмакратыі. Тым больш, што Джо Байден падчас кампаніі прэзідэнцкай наўпрост заяўляў пра падтрымку дэмакратычнай супольнасці Беларусі. Я думаю, гэта будзе рэалізавана ў нейкіх практычных кроках. І так, візіт у Злучаныя Штаты дастаткова важны для структуравання палітыкі гэтай краіны ў адносінах да Беларусі. Ну і тым больш, што гэты візіт чакаецца сапраўды хутка. Вось пачатку года, здаецца, Франак Вічорка анансаваў, што павінен адбыцца гэты візіт. Хацела бы вярнуцца яшчэ да гэтага акту аб дэмакратыі, правах чалавека і суверэнітэце Беларусі, які быў ухвалены сенатам, а цяпер чакае на подпіс прэзідэнта. Вось, на вашу думку, які прэзідэнт яго падпіша? Ці Дональд Трамп ўсё ж такі падпіша яго, ці будзе чакаць на Байдена? Я думаю, што нішто не перашкаджае падпісаць гэты акт прэзідэнту Трампу зараз, таму што гэта такое кансалідаванае рашэнне Кангрэсу, і падаецца, што у бягучай адміністрацыі прэзідэнта Трампа таксама няма нейкіх глобальных пярэчанняў адносна самога гэтага акту як такога. І Кангрэсе і рэспубліканская партыя яго ж відавочна падтрымала, якой належыць прэзідэнт Трамп, і зноў-такі адміністрацыя, нават адміністрацыя Трампа займала даволі ясную пазіцыю адносна дэмакратыі ў Беларусі, адносна суверэнітэта Беларусі, робячы вельмі ясныя дыпламатычныя захады, у тым ліку камунікацыі з Расіяй, пра тое, што суверэнітэт Беларусі з'яўляецца недатыкальным, і ўмяшальніцтва ва ўнутраныя справы Беларусі не з'яўляецца дапушчальным. Я думаю, што сапраўды гэта быў бы такі файны крок на заканчэнне прэзідэнцкага тэрміну Дональда Трампа, які бы мог зрабіць проста такі элеганцкі жэст, падпісаўшы гэты акт. Для нас так, і для тых людзей, якія сімпатызуюць дэмакратыі і правам чалавека, канешне. Калі казаць яшчэ пра гэты акт дэмакратыі, правоў чалавека і суверэнітэце Беларусі, ён падаецца важны яшчэ з іншага гледзяшча. Ўсё ж такі Злучаныя Штаты, яны заўсёды вялі прыму ў санкцыянаванні беларускіх чыноўнікаў, усіх тых людзей, якія, скажам, паводзілі сябе не вельмі добра, так, на якіх накладаліся санкцыі. Ці гэта дазволіць і Еўропе быць больш смелай у сваіх дачыненнях, калі Амерыка зараз ужо прымае гэты акт?
акт, яшчэ ён не прыняты, чакае подпісу, але ці гэта азначае, што Еўропа можа адчуваць такі пэўны ціск, што Злучаныя Штаты нас апярэджваюць крыху? Ну, я б не назваў гэта ціскам ці нейкай канкурэнцыяй паміж Злучанымі Штатамі і Еўрапейскім Саюзам. І Еўрапейскі Саюз, і Злучаныя Штаты, яны робяць дастаткова шмат для падтрымкі дэмакратыі у Беларусі, і заўсёды у такіх захадах важна каардынацыя і супольныя дзеянні. І таму я думаю, што вось гэты аспект будзе мець пэўны ўплыў, калі Злучаныя Штаты будуць больш рашучымі ў сваіх дзеяннях да Беларусі. Гэта дзеля таго, каб гэта была кансалідаваная пазіцыя агульнай заходняй дэмакратычнай міжнароднай супольнасці, то гэта, канешне, будзе падцягваць дадатковыя рашэнні з боку Еўрапейскага Саюзу. Але, канешне, казаць пра тое, якія менавіта, у якіх менавіта аспектах гэта будзе зараз складана, таму што гэта будзе вырашацца на ўзроўні высокай дыпламатычнай камунікацыі. Ну, мы, канешне ж, все беларусы чакаюць вось гэты вынікі паездак Святланы Ціханаўскай, пакуль все, пра што кажуць нашы суразмоўцы, гэта важныя словы, але яшчэ мала канкрэтныя, таму мы вельмі чакаем канкрэтыкі, як вы думаеце, калі яна з'явіцца? Ну, гледзячы, якой канкрэтыкі мы чакаем, да, і ў чым гэтая канкрэтыка праяўляюцца. То бок ужо зараз там бачныя вынікі, напрыклад, Еўрапейскі Саюз там прымае праграму па дапамозе Беларусі, якая называецца EU for Belarus, Еўрапейскі Саюз для Беларусі. Ён прыпыняе фінансава-тэхнічную дапамогу для беларускага ўраду, перанакіроўвае значную частку сродкаў для грамадзянскай супольнасці Беларусі. Мы бачым увядзенне трэцяга пакету санкцыяў. То бок гэта ўсё пэўнае адлюстраванне ўплыву той дыпламатыі, якую вядзе ў тым ліку і Святлана Ціханаўская тут. Ну, можна таксама спадзявацца на тое, што ўсё ж такі гэтыя дыпламатычныя захады, яны прывядуць і да змены пазіцыі Расіі. Я спадзяюся на тое, што колькасць дыпламатычных кантактаў і фармальных, і нефармальных з расійскім эстаблішментам адносна Беларусі будзе змяняцца. І ўрэшце рэшт можна будзе спадзявацца на тое, што і расійская палітыка ў адносінах да Беларусі будзе трансфармавацца, і нейкім чынам можна будзе спадзявацца на тое, што узнікне нейкі кансалідаваны кампрамісны план дэмакратычнай міжнароднай супольнасці і Расіі па ўрэгуляванню палітычных крызісаў у Беларусі. Спадар Андрэй, дзякуй вам вялікі. З намі ў студыі ў Варшаве быў палітолог Андрэй Ягораў. Мы працягваем. Мы сочым за палітыкай, за рэпрэсіямі, але Тоні і эканоміка. З 1 студзеня 2021 года месячная мінімальная зарплата ў Беларусі усталёўваецца на ўзроўні 400 рублёў. У той жа час, як еўра і долар працягваюць даражэць. Пра эканамічную рэальнасць мы паразмаўляем з эканамістам Львом Марголіным. Спадар Лев, добры вечар. Добрый вечер. Пра што сведчаць вось гэтыя дадзеныя, пра што сведчыць тое, што ўлады вымушаныя былі падвысіць мінімальную заработную плату? Ну, на мой погляд, это просто адлюстроўвае рэальны стан эканомікі, таму што калі ідзе інфляцыя, калі падвышаюцца цэны, то тое, што падвышаюцца мінімальныя заробкі, это просто спроба захаваць нейкі статус-кво. Бо калі мінімальныя заробкі не падвышаць, то жыццё беларусаў будзе станавіцца ўсё горш і горш, усё складаней і складаней. Тым не менш, ці вы прагназуеце тое, што наступны год сапраўды эканамічна будзе яшчэ горшым? Ці гэта азначае, што нам трэба будзе яшчэ больш зацягнуць пас? Безумоўна. Ніякіх такіх дадзеных, якія б сведчылі пра тое, што сітуацыя ў эканоміцы можа ў наступным годзе палепшыцца, на жаль, няма. Бо інвестыцыі будуць яшчэ скарачацца, няма дурняў, каб інвеставаць у Беларусь пры цяперашнім палітычным стане, а без інвестыцый краіна працаваць не можа. Мы не можам абманвацца тымі словамі урада пра тое, што будуць нейкія ўнутраныя інвестыцыі. У нас большасць прадпрыемстваў, асабліва ў дзяржаўным сектары,
яны або стратныя, або нізкарэнтабельныя, і таму тут ніяк не можа ісці гаворка пра нейкія інвестыцыі. А што датычыцца прыватнага сектару, то ён таксама ў вельмі такім непрывабным стане. І калі у каго няма грошай, яго няма чаго інвеставаць, а калі ёсць грошы, то я думаю, што кожны разумее, што іх лепш захаваць для больш такіх спрыяльных часоў. Вось мы літаральна нядаўна тут у студыі размаўлялі са спадаром Андрэем Егоравым пра тое, што еўразвяз замарожвае ўсю дапамогу, якая раней ішла вось на гэтай лініі еўразвяз. Урад беларускі будзе перанакіроўваць яе на грамадзянскую супольнасць. Тым часам сёння мы даведаліся пра тое, што Масква прызнала Беларусі крэдыт на $1 мільярд, які яшчэ ў верасні Пуцін паабяцаў Лукашэнку. Ці гэта азначае, што гэта ўжо 100% пераарыентацыя на Расію, і ці вось гэты крэдыт на $1 мільярд гэта нейкая значная сума, якая дапаможа Александру Лукашэнку утрымаць уладу і пэўны статус-кво ў эканоміцы? Ну, па-першае, калі больш ніхто грошай не дае, то зусім так натуральна пераарыентавацца на таго, хто гэты грошы дае, хоць мала, хоць з нейкімі умовамі, але ўсё ж такі. Другая справа, на што б я звярнуў увагу, это на тое, што гэтыя крэдыты, па-першае, рублёвыя, па-другое, яны даюцца часткамі, то бок 500 мільёнаў будзе яшчэ ў гэтым годзе, а астатнія 500 мільёнаў праз паўгады. Я думаю, што гэта ні ў якім разе не можа выратаваць беларускую эканоміку. Гэта хутчэй спроба Расіі не дапусціць дэфолту беларусаў у адносінах да расійскіх жа пазык. Бо не вельмі гэта будзе гучаць, так скажем, прыстойна, калі Беларусі прыйдзецца аб'явіць дэфолт. І я думаю, што Лукашенко гэтым карыстаецца, і Пуцін гэта разумее, і таму такія вось невялічкія парцыённыя пазыкі будуць, напэўна, і далей, калі Лукашэнке ўдасца утрымацца ва ўладзе. Але больш ні аб чым гэтыя пазыкі не гавораць. Тым не менш, у звязку з гэтым крэдытам павялічваецца таксама запазычанасць Беларусі ў Расіі, так званы дзяржаўны доўг па дзяржаўным крэдытам у Расіі. Гэту інфармацыю Міністэрства фінансаў Беларусі не раскрывае, трымае ў таямніцы. Тым не менш, ці вось, можа, вы маеце нейкую інфармацыю адносна таго, якая зараз пазыка, які гэта, прынамсі, маштаб гэтых лічбаў? Ну, ёсць толькі вельмі прыблізныя ацэнкі, бо вы правы, ніякай дакладнай інфармацыі на гэты конт не публікуецца. Вось запазычанасць Беларусі перад Расіяй састаўляе недзе прыкладна $10 мільярдаў. Вось, можа, трохі менш, можа, трохі больш, але, на жаль, мы гэта не ведаем і, напэўна, у бліжэйшы час не даведаемся. Ці гэта азначае, што нам трэба будзе аддаваць гэтыя грошы? Ну, гэта залежыць ад таго, як будуць складацца адносіны Беларусі і Расіі пры новай уладзе, бо зразумела, што Лукашэнке то дакладна не прыйдзецца аддаваць гэтыя грошы. А там ўсё будзе залежыць ад таго, як Расія ўспрыме перамены ў нашай краіне. Калі яна ўспрыме іх пазітыўна, то я не выключаю такой ситуации, что гэтыя грошы прыйдзецца аддаваць і што новыя ўлады прызнаюць гэтую запазычанасць. Калі ж Расія паставіцца варожа да таго, што да тых перамен, якія маюць адбыцца ў краіне ў нашай, то мы маем усе падставы, каб адмовіцца прызнаваць гэтыя пазыкі, бо яны былі выданы нелегітымнаму ўраду, нелегітымнаму прэзідэнту. Дзякуй вялікі. З намі на сувязі з Менска быў Леў Марголін, эканаміст, з якім мы абмеркавалі усе самыя апошнія эканамічныя падзеі. Дзякуй вам вялікі. А цяпер, шаноўныя гледачы, мы пачынаем адмысловы праект «Добрыя навіны 2020 года», бо мы перакананыя, што ў адыходзячым годзе было багата
добрага. Вось вы можете зайсці на нашу старонку, тут ёсць такі баннер «Добрыя навіны». Што вас натхняла ў 2020 годзе, калі вы націснеце глядзець, то тут пачынаюць з'яўляцца ўжо некаторыя з навінаў. Далучайцеся, дасылайце нам вашы добрыя навіны. Гэта можна зрабіць праз наш бот у Тэлеграме «Белсат-бот» альбо праз соцсеткі ці на пошту Белсат.у на gmail.com. Самыя цікавыя гісторыі, самыя цікавыя навіны мы з задавальненнем апублікуем, а таму далучайцеся да пазітыўнай інфапрасторы Белсату. На гэтым я з вами развітваюся, перадаю слово Усцінні Казлоўскай, якая ў чарговы раз пераканае вас, што беларус беларусу беларус, а значыць любоў, падтрыманне і перамога. Сёння мы распавядзем вам гісторыю шматдзетнай сям'і Валковічаў. Наша новая рубрика вашай увазе. Праект «Беларус беларусу» для тых, хто мае патрэбу ў падтрымцы і для тых, хто хоча і можа дапамагчы. Цяпер у Беларусі складаны час. Калі вы глядзіце гэтае відэо, невядомыя могуць ламаць лёс кагосьці з нас, вашага сябра ці каханага чалавека. Іх не спыняюць нават цяжарныя жанчыны і дзеці. Так адбылося і з нашымі героямі. На сегодняшний день у нас 6 детей. Ну, мы, в принципе, знали, что у нас будет огромная семья. Но вот потихоньку движемся к своей цели. У нас была цель 10 детей. Уже, как говорится, половина достигнута. 6 есть. Даст Бог, еще 4, и наша мечта сбудется. Увидите, вот так вот у нас первых дней. Вот так вот. У меня как раз вот было, получается, 40 недель. И мы в тот же вечер с мужем собирали сумки в роддом. То есть он даже меня гладил, стоял. Я думала, он выйдет вот на 5 минут буквально. А ушел, получается, вот на 12 суток. С друзьями встречались во дворе. В один момент подошли к нам люди. Мы их видели, конечно, и спросили, что вы тут делаете. Надоели вы со своими флагами. И пошло-поехало. Потом крик «Лежат на землю, милицию». На вопрос «Покажите документы». Так как они были по гражданке, час ночи. Был отказан. Скажем так. Вот он ушел. И у меня вот это время, час, наверное, полтора, я просто вот в своей работе растворилась. А потом я понимаю, что что-то не то. Я смотрю на часы, включаю интернет, и приходит такое сообщение, я вам тоже его могу показать. 5-6 быков молотят несколько человек на улице. То есть я поняла, что там муж мой. Вот именно вот в этот момент я поняла, что он там. Вот больше всего обидно, что ребята сопротивления не оказывали, а мужа жестоко избили и плюс сломали плечо. Дальше сутки. Не сутки, а ночь. В одном РОВД день, во втором РОВД, потом Окрестина. Вот 3 дня его не было ни в одном списке Окрестина, ни в одном. Мы просто начали искать с ребятами, начали звонить Жодина, Барановичи. Его нигде не было. Я думала, что он где-то уже в лесопосадке висит. У меня были такие мысли. Даже на суде это указывал, что 5 детей, что жена должна въехать в роддом. Даже если там спрашивал штраф и так далее, мне сказали сутки. 12 суток. Говорю, хотя бы дайте месяц уже съездить домой. Жену проводить. Через месяц, как говорится, со срочки. Мне было отказано, и 12 суток я смелся за каждого ребенка по 2 суток. Якобы на митинге задержали мужа. Я говорю, он вышел в шортах, в майке. Все дома. Какой митинг? Первый шаг, попросить о помощи, это очень-очень тяжело. И получается, надо себя перебороть, осознать, что в какой-то сейчас находишься ситуации, как тебе тяжело, как тебе из этого всего вылезти. Наверное, больше волновался за семью, чем за себя. С собой все понятно, но не находишься в информационном вакууме, что там происходит дома, что происходит с семьей, с родными. Наверное, больше это волновало.
Буквально в тот же вечер уже начали к нам люди приезжать. И приезжали люди, они нас поддерживали. Кто-то привозил продукты. Мы не были одни. К нам приезжали байкеры, доктора, приезжали волонтеры. Батюшка с Пинска приехал, привез 2 коробки, привез продуктов. Мы долго очень общались. Он говорит: пожалуйста, я вас очень прошу, не падайте духом, вам надо держаться, у вас много детей. И вот это вот все, получается, нам привозили люди. Вот все полностью, продукты, вот соль, мука. Доставка привозила. Ну и мы, конечно, благодарили. Мы начинали звонить по этому длинному номеру, что там шло вот в этих всех документах. А оказывалось, что это люди вообще за границей. Они потом сами уже на связь к нам выходили. И мы уже благодарили. Вот еще закатки привезли. Много-много. Просто, знаете, как это самое, наверное, дорогое, вот просто вот, что люди просто приходили поддержать. И мы очень сроднились, мы подружились, мы общаемся. Маргарита, Никита, Ира, пойдем. Ну, девочек по чуть-чуть, это по самое... Я про что и говорю. Иди вот снег вытри руку. Вот 12 суток мои прошли. Я вернулся домой. Дочка еще не родилась. Ждали Настю. Родилась Вера. Вот. Ну, такие дела. Так что успел и в роддом проводить, и с детьми побыл в период. На больничном, правда. Ну и вот. Встретили всей семьей, съездили с роддома. Ура, ура, ура! Попка, огуречек, попка, огуречек. У меня прекратился сон, то есть я практически не спала, вообще не спала. Я даже не знала, что так можно вообще не спать. Я, когда приехала в роддом, я просто легла спать. Я спала, у меня воды утром отошли. Я говорю: а можно я еще часа 3 посплю? Они, конечно, в шоке были. Ну, как бы врачи все знали, все понимали, они читали о нас, приняли меня очень тепло и хорошо. Да, там, и в отдельную палату, и я просто высыпалась. А потом я в один момент проснулась и говорю: все, я уже готова, я готова родить. 25 минут у меня Вера на груди. И вот все, кто к нам приезжал в гости, говорили: мы верим. И все. Ну, конечно, вера. Ну, вот вера и все. И я все время так вот: мы верим. Я даже вот когда гладила животик, говорю: доченька, мы верим. И я реально поняла, что, конечно, вера. Ну, какая ж Настя? Мы все верим, мы все ждем, мы верим. Вот и получилась у нас Верочка. Чекали Настю, она родилась Вера. Вера в нашу перемогу. В светлую будущую. Я много лет работаю фотографом в детских садах, школах, а также в студии города Минска. Очень много моделей. И, получается, всегда мечтала тоже побыть моделью. То есть это у меня была такая мечта, то есть что там будет мне сделать прическу, мне сделают маникюр. Вот. Я оденусь красиво и тоже побуду такой же моделью, как и все мои модели, которые были у меня на съемках. У такую гісторыю можа трапіць кожны беларус. Муж Алены Ігар атрымаў за апошні месяц заробак 150 рублёў. Калі вы хочаце і можаце падтрымаць Алену і яе сям'ю і стварыць для іх маленькі калядны цуд, звяжыцеся з намі. Пра насычаны рэпрэсіямі дзень распавядзем па-беларуску і без цэнзуры. З вами Вольга Старасціна. Вітаю спадарства і запрашаю на аб'ектыў. Затрыманне, ператрусы ў кватэрах, канфіскацыя тэхнікі. Улады робяць все магчымае, каб паказаць сваю моц, паказаць сілу, распраўляцца з любымі арганізацыямі, з любымі структурамі, з любымі людзьмі. Такога ціску і пераследу журналістаў яшчэ не было. Уладам Беларусі санкцыі, народу падтрыманне. Санкции – это ответ на грубое и жестокое насилие против белорусов со стороны режима. Уход Лукашенко равно прекращение санкций. Сенат США ухваліў акт аб дэмакратыі ў Беларусі.
Дзяцей навучаць дзяржаву любіць. Дзеці вельмі моцна загружаныя. Не хапае часу нават на тыя прадметы, якія ёсць. У школах з'явяцца кіраўнікі вайскова-патрыятычнага выхавання. Беспрэцэдэнтная атака на журналісцкую супольнасць. Затрымалі старшыню прэс-клубу Юлію Слуцкую і праграмную дырэктарку Аллу Шарко. Сілавікі праводзяць ператрусы ў офісе гэтай арганізацыі ды кватэрах яе працаўнікоў. Вобшукі адбыліся і ў іншых работнікаў незалежных медыяў у сталіцы ды рэгіёнах. Падрабязней Юлія Лабанова. Журналісты і не толькі ведаюць прэс-клуб «Беларусь» як пляцоўку, дзе праходзяць дыскусіі на грамадска важныя тэмы, трэнінгі і майстар-класы па журналістыцы. Яшчэ прэс-клуб маніторыў працу медыяў. Аднак сёння вывучалі дзейнасць ужо самой арганізацыі. Першую затрымалі заснавальніцу і старшыню прэс-клуб «Беларусь» Юлію Слуцкую проста ў аэрапорце па прыбыцці ў Менск. Прождала ее там около 40 минут, часа. Вот, она не вышла. Потом приехали, как выяснилось, ее повезли домой, дома провели обыск. Человек 10 в штатском. Подогнали потом бус и увезли ее, как мне сказали, в ДФР. У дэпартамент фінансавых расследаванняў для паказанняў забралі і іншых кіраўнікоў прэс-клубу. Ужо пазней камітэт дзяржкантролю згадаў, што арганізацыю правяраюць на падаткі і грошы, атрыманыя з-за мяжы. Аднак найперш завіталі ў памяшканні, дзе медыйнае аб'яднанне арандуе офіс. Гэта завод «Гарызонт». Прыйшлі дадому з ператрусамі да менеджераў Сергея Якупова і Сергея Альшэўскага. У апошняга, паводле сваякоў, забралі карткі і працоўны ноутбук. А ў кватэры праграмнай дырэктаркі прэс-клубу Аллы Шарко выламвалі дзверы. Паведаміць пра здарэнне яна паспела ў Беларускую асацыяцыю журналістаў. Улады вельмі рэзка рэагуюць, калі нейкая арганізацыя становіцца паспяховай, калі яна пачынае публічную кампанію, калі яна пачынае такія спецпраекты, як прэса пад прэсам, якую робіць прэс-клуб апошнія некалькі месяцаў. Сапраўдная прычына, канешне ж, у гэтым націснуць на арганізацыю грамадскага сектара і, магчыма, паказаць захаду адказ на заходнія санкцыі. На якой падставе праводзілі аператыўныя дзеянні, працаўнікі праваахоўных органаў не патлумачылі. Паводле месца жыхарства Аллы Шарко праз 10 хвілінаў пасля сігналу прыехаў адвакат Сергей Зікрацкі. Аднак увайсці ў кватэру не ўдалося. Яго папросту выставілі, не даўшы тлумачэнняў. Покажите мне удостоверение, что вы сотрудник. Покажите мне удостоверение, что вы сотрудник. Находите здесь. Я не знаю, что там происходит, мне только известно, что там происходят некие следственные действия. Я могу предположить, что наверняка это обыск, но точно мне неизвестно. Мне также неизвестно в отношении кого эти следственные действия проходят, потому что, насколько я понимаю, там как минимум 2 совершеннолетних человека. Тлумачэнняў не атрымалі і журналісты, якія прыехалі на месца падзеяў. Намеснік галоўнага рэдактара выдання «Наша Ніва» Андрэй Скурко, журналістка онлайнера Тацяна Шукевіч, журналіст медыязоны Антон Мардзіловіч, затрыманая ля дому, дзе жыве Алла Шарко. Усіх нібыта для правярання дакументаў адвезлі ў РУС Маскоўскага району сталіцы, аднак пазней адпусцілі. Юлія Лабанова, Белсат. Агулам 400 дзён за кратамі, больш за 60 тысячаў рублёў штрафаў, раненні і калецтва. Усё гэта напаткала сёлета журналістаў Белсату. Сёння чарговы буйны штраф і ператрусы ў кватэрах віцебскіх белсатаўцаў. Перажываем мы, іхныя сем'і, дзеткі. Сярод гэтага асабліва важныя для нас моманты вызвалення з-за кратаў нашых калег. Сюжэт Эльшада Акберова. 15 дзён у ізалятары ў Барановічах Іван Куракевіч правёў за тое, што асвятляў марш пенсіянераў у Мінску. Хоць асудзілі яго за нібыта ўдзел у несанкцыянаванай акцыі, пра ўмовы ўтрымання калега распавёў адразу пасля вызвалення. У нас поставили камеру, где было 14 человек, и она была гнилая. Там текла вода по стене, это подвал такие. И было все у плесени, все стены у плесени. Я когда просинался, у меня снизу с матраса, и он был мокрый. И конденсат там был такой. Там, хутчэй за все, и захворели, бо там поветра не было, отдышаться не было як, было зимно и так, и так. Пасля нас перавялі ў камеру па меней. У гэты ж дзень у паставах асудзілі іншага нашага калегу. За сюжэт пра вёску Дразды суддзя Наталя Максімовіч аштрафавала журналіста з метра Лупача на 47 базавых вылічэнняў. Гэта найбольшы штраф, які ён атрымліваў у судах – 1269 рублёў. Сказаў адзін чалавек, што зараз не да законаў, таму
Таму суд і прыняў такое рашэнне. Ну, на мой погляд, здаецца, што суды ў нас хіба засталіся адным з нямногіх таких галін, якія працуюць з прыбыткам, прыносяць прыбытак дзяржавы, бо астатняя эканоміка і сельская гаспадарка, відаць, ужо гэта не прыносяць. Цяпер за кратамі ў Жодзіне застаюцца дзве журналісткі Белсату – Кацярына Андреева і Дар'я Чульцова. Іх вінавацяць у арганізацыі ды рыхтаванні дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Сёлета журналісты Белсату правялі за кратамі агулам больш за 400 дзён. Эльшат Акберов, Белсат. Сенат ЗША ухваліў акт аб дэмакратыі і правах чалавека ў Беларусі. Гэта вялікі пакет заканадаўчых дакументаў, які пашырае паўнамоцтвы прэзідэнта Злучаных Штатаў у справе ўвядзення новых санкцыяў супраць уладаў Беларусі, ды пацвярджае падтрыманне з боку ЗША беларускага народу. Калі ж дакумент набудзе моц, распавядзе Яраслаў Сцешык. Прымаючы акт аб дэмакратыі ў Беларусі, Кангрэс ЗША прызнае, што адважны народ Беларусі змагаецца супраць фальсіфікацыі выбараў, а таксама за сваю незалежнасць, заявіў аўтар закону кангрэсмен Крыс Сміт. Цяпер акт пайшоў на подпіс прэзідэнту Трампу, а потым Лукашенка будзе непрызнаным і нелегітымным кіраўніком Беларусі на заканадаўчым узроўні ЗША. Белорусы и США, спасибо вам большое за помощь в работе над переизданием акта демократии в Беларуси, который позволит получить помощь для мирного народа и расширить санкции для пособников режима. Як тлумачыць у штабе Святланы Ціхановскай, прыняты акт аб дэмакратыі ў Беларусі ўзмацняе амерыканскую дапамогу грамадзянскай супольнасці, ды ўзмацняе санкцыі супраць рэжыму і ўсіх датычных да масавых рэпрэсіяў ды катаванняў. Сярод іншага, амерыканскія следчыя органы будуць шукаць і замарожваць грошы сям'і Лукашэнкі па ўсім свеце. Калі будуць высветленыя рознага кшталту шэрыя схемы, якія выкарыстоўвае там беларускі рэжым для падтрымання уласнай эканамічнай базы і задзейнічае інтарэсы не толькі Лукашенка і яго сям'і, але і прадпрымальнікаў, якія удзельнічаюць у такого кшталту схемах. В законе предусматривается также создание офиса по координации санкций в Госдепартаменте США. В соответствии с актом США предлагается разработать общую стратегию со странами ЕС, Великобританией и Канадой по усилению давления на власти Беларуси, чтобы приблизить страну к диалогу, разрешить кризис и провести новые выборы. Санкции – это ответ на грубое и жестокое насилие против белорусов со стороны режима. Уход Лукашенко равно прекращение санкций. А ў адказ на ранейшыя санкцыі еўразвязу Уладзімір Макей у апараце Лукашэнкі адказны за дыпламатыю сёння абвесціў пра свае санкцыі. Забарону на ўезд у Беларусь і Расію для шэрагу еўрапейскіх афіцыйных асобаў, абмежаванне дзейнасці ў Беларусі палітычных фондаў, а таксама шэрагу гуманітарных, адукацыйных і культурных праграмаў. У тым жа ключы ідзе і новая крымінальная справа ад Генпракуратуры аб стварэнні экстрэмісцкага фармавання і кіравання ім. Падазраваныя Святлана Ціхановская, Марыя Калеснікава, Павел Латушка ды іншыя чальцы координацыйнай рады транзиту улады. Яны нібыта спрабавалі захапіць уладу. Тех людей уже все равно нет смысла пугать. Они, я так понимаю, большинство из них, главных членов, их все равно нет в стране. Это неправильно, несправедливо. И, собственно, они ничего такого не сделали, чтобы их по такой статье судить. Узурпатор делает, что хочет. Новы артыкул супраць чальцоў координацыйнай рады такі ж беспадстаўны, як і папярэдні, аб закліках да шкоды нацыянальнай бяспецы, кажа Андрэй Ягораў. Рада заўжды была перамоўнай пляцоўкай і захоўвала дыстанцыю ад самаарганізаваных мірных пратэстаў. Гэта просто такая стратэгія запужвання не толькі сябраў координацыйнага савету, але і астатніх. Вот глядзіце, яны тут выступілі наперад, а мы іх усіх ціснем, і там тое самае будзе з вами, толькі пачакайце часу і дабяремся і да вас. Таксама сярод падазраваных Алексей Лявончык, сузаснавальнік ініцыятывы Buy Help, якая збірае ахвяраванні для беларусаў, пацярпелых ад рэпрэсіяў. Яраслаў Сцешык, Белсат. Стрэліў ва ўпор. Удзельніка мірнага пратэсту Александра Тарайкоўскага забіў 27-гадовы баец спецпадраздзялення «Алмаз» Мікіта Каровін. Да такой высновы на падставе ўласнага расследавання прыйшоў чалец грамадзянскай ініцыятывы «Беларускі народны трыбунал», былы намеснік камандзіра баявой групы «Алмаз» Ігор Макар.
Из документов скорой помощи четко усматривается, что Александр Тарайковский умер насильственной смертью. Дословно пулевое ранение в грудь, в область сердца. На что дело не возбудили. Ответили, что идет проверка. Максимальный срок проверки 3 месяца. Пришлось выждать данный срок, но в последние дни пришел ответ, что проверка приостановлена. Александр Тарайковскі першы забіты ўдзельнік пратэстаў супраць фальсіфікацыі прэзідэнцкіх выбараў. У яго стрэлілі ў ноч з 9 на 10 жніўня ў Менску ля станцыі метро Пушкінская. Паводле версіі МУС, Тарайковскі падарваўся на самаробнай выбухоўцы, якую хацеў кінуць у сілавікоў. Але на відэа, што трапілі да беларускага народнага трыбуналу, бачна, што Тарайковскі набліжаўся да байцоў спецпадраздзялення «Алмаз» з пустымі і паднятымі дагары рукамі. На месцы трагедыі беларусы зладзілі народны мемарыял, на зачыстку якога неаднаразова выпраўлялі камунальнікаў. Раней нас здзіўлялі штодзённыя адміністратыўныя судовыя паседжанні, а цяпер кожны дзень разгляды ў крымінальных справах. Пра жорсткасць беларускай Феміды Дыяна Радкевіч. Мне некалькі разоў пагражалі расстрэлам у выпадку, калі я не пачну сведчыць супраць сябе альбо іншых людзей. Я адмовілася. Гэта частка апошняй прамовы Ольгі Класкоўскай на судзе, якую сёння на 2 гады пазбавілі волі за перакрыццё дарогі ў Менску. Тады з адным з кіроўцаў адбылася сутычка. Не нарушайте порядок в зале судебного заседания. Господи, она просто чудо. 2 хлопцаў, таксама фігурантаў гэтай справы, вызвалілі з-пад варты. Не пустого пошли. Идите сюда. Здорово, братан. 3 гады абмежавання волі без накіравання ў папраўчую установу атрымаў непаўнагадовы Максім Бабіч. 2,5 гады таксама хатняй хіміі далі Артуру Булаўскаму. 5 пацярпелых, якія фігуруюць у справе, не мелі прэтэнзіяў. Ну, честно, первые пару дней было непривычно. Так вон с нашим есть. А потом, так сказать, что освоился, там рассказали, что зачем и почему. Таксама ў Менску 79-гадовая Ларыса Соус, вядомая між іншым тым, што перажыла Галакост, атрымала сёння 810 рублёў штрафу. Яе затрымалі 6 снежня падчас нядзельнага маршу, калі жанчына шпацыравала. Зазвычай Ларыса ходзіць на маршы пенсіянераў. Моя пенсия 590 рублей. Вот и посчитайте, почти 1,5 моих пенсий. Ну что, придется ужаться немножко, ну ради бога. Им так надо, пусть подавятся. Все. У шпіталь з каронавірусам трапіў палітзняволены Кірыл Паўлавец, таму суд пераносіцца на студзень. Мужчыну затрымалі 4 кастрычніка пасля традыцыйнага нядзельнага маршу. Вінавацяць у арганізацыі дзеянняў, якія парушаюць грамадскі парадак. У Кірыла 2 дзяцей 2 і 4 гадоў. Не дбаюць і пра здароўе Вікторыі Крэпскай з Менску, якую учора пакаралі 25 сотнямі арышту, не беручы пад увагу эпілепсіі. Пры затрыманні ў жанчыны здарыўся чарговы прыступ. Дыяна Радкевіч, Белсад. Студэнты, пацярпелыя за ўдзел у мірных акцыях пратэсту, прыцягваюць змагацца за свае правы. Сёння ў судзе Маскоўскага раёну Мінску прайшлі папярэднія слуханні пра грамадзянскай справе студэнткі факультэта журналістыкі БДУ Паліны Пракапейні. Яна спрабуе аспрэчыць неабгрунтаваную вымову за ўдзел у страйку 26 кастрычніка. Працягне Ігор Станкевіч. 26 кастрычніка на прыступках факультэту журналістыкі студэнты ладзяць акцыю салідарнасці са страйкоўцамі. Сярод іх студэнтка 3-го курсу Паліна Прокопейня. Очень много рабочих, которые рискуют своей работой, рискуют заработной платой. И мы, как студенты, у меня был такой порыв, что я должна как-то выразить свою солидарность. Напярэдадні Паліна напісала заяўку ў дэканат, што будзе адсутнічаць у гэты дзень на занятках. Аднак кіраўніцтва журфаку абвесціла ёй ды іншым студэнтам вымову, нібыта за арганізацыю несанкцыянаванай акцыі. Неправильно составлены документы. То есть у нас должны были попросить объяснительную. Объяснительную у нас не просили, а сразу составили акт, что мы отказались от дачи объяснительных.
Но мы не отказывались, у нас их просто никто не просил. Дзве вымовы і студэнтку адлічаць з факультэту. Таму яна звярнулася ў суд, каб адмяніць пагнанне. Падтрымаць дзяўчыну прыйшла выкладчыца філалагічнага факультэту. В целом было видно, что руководство факультета не лояльно к этой ситуации, а имеет уже свое четкое мнение. Прозвучали такие слова, опять-таки, как зомбированность, манипуляция мнением. Я считаю, что это не то, о чем следует говорить, тем более в суде. Наступнае паседжанне адбудзецца 14 студзеня, а на мінулым тыдні за аднаўленне ў ВНУ у судах змагаліся студэнты БНТУ. Іх адлічылі за ўдзел у мірных акцыях супраць гвалту і за справядлівыя выбары. За мінулыя месяцы па ўсёй краіне студэнты правялі дзесяткі мірных акцыяў. З розных ВНУ былі адлічаныя прыблізна 300 студэнтаў. Ігор Станкевич, Белсат. Навучаць ці прымусяць дзяржаву любіць. Беларускі звяз афіцэраў прапанаваў вярнуць у школы кіраўнікоў вайскова-патрыятычнага выхавання. У школах ужо ёсць вайсковае рыхтаванне. Чаго ж яшчэ не стае? Якіх патрыётаў намагаюцца выхаваць улады? Высвятляла Хрысціна Чарняўская. Прапанову ўзмацняць патрыятызм моладзі Лукашенко агучваў неаднойчы. На хвалі мірных пратэстаў пасля выбараў гэтая тэма паўстала ізноў. Яшчэ ў лістападзе ён абмяркоўваў неабходнасць ліквідаваць прабелы ў патрыятычным выхаванні з міністрам абароны Віктарам Хрэніным. Цяпер жа пра магчымасць ваенна-патрыятычнага выхавання ў школах заявіў старшыня Беларускага саюзу афіцэраў Сергей Бобрыкаў, нягледзячы на тое, што ў старэйшых класах вайсковая падрыхтоўка выкладаецца. Дзеці вельмі моцна загружаныя. Не хапае часу нават на тыя прадметы, якія ёсць. І гэтую праграму выкласці ўжо робіцца часам праблемай. І дадаваць нейкі прадмет, то трэба разважаць, наколькі ён сапраўды патрэбны. А ў сённяшняй сітуацыі нейкая ваенная накіраванасць, гэта ўвогуле, мне здаецца, вяртанне назад і вельмі далёка назад і не ў лепшыя гістарычныя прыклады. Настаўнікі, якія пагадзіліся паразмаўляць з намі на ўмовах ананімнасці, не ўхваляюць магчымага новаўвядзення з прычыны ўжо існага ідэалагічнага ціску ды пільнай увагі да такіх прадметаў, як беларуская мова, літаратура і гісторыя. Наш суразмоўца зазначае, што і дзеці няmoцна паддаюцца прадзяржаўнаму патрыятычнаму выхаванню. Калі дзецям кажуць, што сталінскіх рэпрэсій не існавала і што наша гісторыя пачынаецца з 20-го стагоддзя, то які тут можа быць патрыятызм? Але тое, што робіцца ў школе, мне здаецца, падштурхоўвае дзяцей з таго боку, што яны ідуць наадварот. Вось гэты пратэст іхні, яны чуюць нейкую інфармацыю, якую яны абсалютна не ўспрымаюць і шукаюць іншыя доказы, што было па-іншаму, і так прыходзяць да беларушчыны. Мы ж запыталі на вуліцах Менску, як людзі ставяцца да ідэі военно-патриотичного выхавання ў школах. Военная тематика не должна в школе никак подниматься, кроме как в контексте нашей истории. Но любовь к родине, да. Если у определенных детей есть к этому тяга, то на это нужно обратить внимание. А если у кого-то нету к этой тяге, ему это заставлять делать не нужно. Дети должны все знать, историю свою, как это все создавалось, мирное небо, как получилось над землей. На думку палітычнага аглядальніка Александра Класкоўскага, захады ўладаў для выхавання моладзі паводле савецкай схемы ўжо даўно не адпавядаюць узроўню развіцця беларускага грамадства. Варта выхоўваць грамадзян сваёй краіны, свядомых грамадзян, якія ведаюць гісторыю, ведаюць свае правы. І тады яны, калі спатрэбіцца, яны будуць свядома абараняць сваю радзіму. Не таму, што ў ваенкамат прызвалі, і калі не прыйдзеш, то цябе будуць судзіць, а таму, што гэта радзіма дае правы, дае свабоды, дае магчымасць самарэалізацыі. Укладанне грошаў у відавочна састарэлыя метады выхавання патрыятызму, падкрэсліва адмыслоўца, кажа пра тое, што ўлады так і не навучыліся прымяняць больш тонкія механізмы ў камунікацыі з грамадствам. Хрысціна Чарняўская, Белсат. З учора на сёння была самая даўгая ноч, але ўжо цяпер светлавы дзень пачне павялічвацца. Загляне сонца і ў наша ваконца. З пажаданнямі ўсяго найлепшага развітваюся з гаспадарствам. Беражыце сябе.